У 2025 годзе будзе святкавацца 80 год вялікай перамогі. Адразу дысклеймер: мы не адмаўляем ні факты гераізму людзей, ні іх агромістыя пакуты, ні той самай перамогі. Але гарантуем, што зусім хутка распачнецца парад прапагандысцкага цемрашальства на гэтую тэму. Напрыклад, вёска Хатынь. Ані той вёскі, ані людзей няма сярод жывых. Але прапагандысцкай вайне няма канца і краю. І тэма Хатыні, на жаль, дагэтуль ва ўсім гэтым фігуруе. Мы канал «Загляне сонца». 22 сакавіка 1943 году у Хатыні здарылася жудасная трагедыя. Не адмаўляем, але прапануем расставіць акцэнты ды разабрацца, дзе хлусня, нанесеная з часам, а дзе праўда. Ну і што там насамрэч адбылося. Паехалі. Красенечка абвестка і едзем далей. Вы, напэўна, чулі пра праблемы беларускіх медыяў. Яны, на жаль, працягваюцца і ўплываюць у тым ліку на нас. Беларусы ў Беларусі не могуць нам данаціць, а беларусы за мяжой маюць магчымасць дапамагаць тым, хто змагаецца ў краіне, атрымліваць беларускі контент. Мы прыкладаем усю моц, каб вам было цікава і кайфова. Праз гэта прапануем рабіць «Загляне сонца» разам. Фармат і колькасць выпускаў на месяц будуць залежаць ад таго, колькі грошыкаў атрымаецца сабраць. Можна падтрымаць канал праз YouTube, можна заданаціць на Buy Me Coffee. Ёсць, дарэчы, рахунак для крыпты. Маецца опцыя стаць сталым спонсорам ці разова заданаціць. Усё залічваецца і дадае плюсик у карму. Адпаведны спасылачкі ў апісанні і каментарах. На момант сённяшняга запісу мы маем амаль 150 супорцераў. Дзякуй вам вялікі і вельмі шчыры. Гэта сапраўды натхняе. Давайце беларусіць разам, цяпер яшчэ і ў такім, яшчэ больш шчыльным фармаце. Дзякуй за давер, дзякуй за донат. Працягваем глядзець. У нямецкіх вайсковых дакументаў Хатынь праходзіла як бандыцкая вёска або сяброўская да бандытаў вёска. Пад бандытамі маюцца на ўвазе савецкія партызаны. Цікава, чаму? Таксама цікава, чаму ў знішчэнні Хатыні была задзейнічана артылерыя і мінамёты. Бо ўзнікае слушнае пытанне, супраць каго? У турыстычных буклетах і шматлікіх пераказах гэтай гісторыі звычайна фігуруюць а. жыхары вёскі, б. карнікі фашысты. Прыйшлі і ўсіх забілі. Усё проста нібыта, але нешта не клеіцца. Калі коратка, жахлівыя падзеі 22 сакавіка 1943 году выглядалі наступным чынам. Яшчэ за дзень да гэтага 21 сакавіка партызаны з брыгады дзядзі Васі, гэта Васіль Варанянскі, на гонар якога ў Менску названа вуліца, рыхтаваліся да засады на шашы Плешчаніцы Лагойск сіламі 1-й і 3-й роты. А гэта не 10 і не 20 чалавекаў, калі што. На наступны дзень каля 12:00 з аўтаматаў і кулямётаў яны абстралялі 3 нямецкія машыны. 6 забітых, 3 параненых. Ацалелыя немцы, зразумела, звалілі. Партызаны пры гэтым адступілі ў тую самую вёску Хатынь, дзе, дарэчы, і папярэднюю ноч былі на пастоі. І вось гэта ўжо непакоіць. То бок, чыста лагічна ўсё зразумела. Немцы вярнуцца з адведкай, трэба недзе ўмацавацца, а любы населены пункт гэта хоць якая, але крэпасць, лягчэй адбіцца. Па-чалавечы, на жаль, не зразумела, бо на 3-й год вайны не цяжка здагадацца, што будзе з вёскай, і яе жыхарамі зразумела. Якія жыхары, на хвіліначку, надалей жывуць у той самай вёсцы, а не ў лесе? Немцы прадказальна вярнуліся. Сярод забітых быў іхны алімпійскі чэмпіён 1936 году, які служыў афіцэрам, Ганс Вёльке. Помста была справай прынцыпа для гэтых людзей. Хто менавіта вярнуўся, скажам, крышачку пазней. Быў, зразумела, бой. Пра што звычайна не кажуць і не пішуць: штурм той вёскі. Але партызаны ў квартальнай справаздачы камандаванню пісалі, што былі акружаныя і, выходзячы з акружэння, то бок з вёскі, таксама панеслі страты. А вось вяскоўцам выходзіць не было куды. Пра іх у той справаздачы коратка. Пасля бою фашысты спалілі вёску Хатынь. І ўсё. І ўжо толькі 29 сакавіка на нарадзе партызанаў брыгады дзядзі Васі, той самы дзядзя Вася, то бок Варанянскі, узяў слова і запатрабавал прекратить ночевку и остановку партизан в деревнях, хотя бы и одиночек, ибо это влечет за собой варварские издевательства врага над населением. Много примеров, которые можно привести. Даже и у нас случай. Сожжено 184 человека и деревня Хатынь. Напэўна, галоўнае тут много примеров, а Хатынь толькі свежы прыклад. Але чамусьці партызаны надалей працягвалі ночыць у вёсках, якія адпаведна ставалі мішэнямі для ворага. Што адбылося ў самой Хатыні пасля канца бою? Зноў жа, калі коратка, натуральны генацыд.
Людзей сагналі ў адрыну і падпалілі, а хто паспрабаваў ламіцца вонкі, быў расстраляны. Па выніку выжыла ўсяго некалькі чалавек, але і тут ёсць дзіўнае. Сярод выжыўшых быў Антон Барановскі, 12-гадовы хлопчык на той момант. Ён усё памятаў і заўжды ўсё расказваў. Але загінуў, як пішуць, пры загадкавых абставінах у снежні 1969 году. Роўненька праз паўгады пасля адкрыцця мемарыялу. Гэта, калі што, не наша думка. Так казаў яшчэ адзін выжыўшы сведка, Віктор Жалабковіч, ужо ў 1986 годзе. Доўгія гады пра Хатынь наогул ніхто не ведаў і не чуў. Яе не было ані ў кнігах пра вайну, ані у энцыклапедыях, ані ў калектыўнай памяці. Толькі пасля прыходу да ўлады Машэрава ў 1965 годзе па ўсёй рэспубліцы пачалі масава з'яўляцца помнікі героям і ахвярам той вайны. У тым ліку і партызанам. Ну і вось, як нейкі цэнтравы аб'ект была абраная Хатынь у 50 кіламетрах ад Менску. Машэраў асабіста займаўся будовай мемарыялу. Бываў там ці не кожны дзень. У выніку у ліпені 1969 года на 25-й угодкі вяртання Чырвонай арміі у Беларусі мемарыял быў адкрыты. Але чаму менавіта гэтае месца, а не іншая знішчаная вёска, якіх было багата? Ёсць версія, якую яшчэ тады, у часы халоднай вайны, прасоўвалі заходнія даследчыкі, бо сугучна з Катынню. Нам можа не так сугучна, але па-ангельску адрозненне ўсяго ў адной літары – Катынь і Хатынь, праз H. Справа ў тым, што СССР да 1990 года адмаўляў тое, што палякаў у Катыні ў 1940 годзе забівалі НКВДшнікі. А палякі на захадзе, а за імі і брытанцы, і амерыканцы, пра гэта добра ведалі. Ну і вось тут хлоп, тэма перакрываецца іншым месцам генацыда з максімальна падобнай назвай. Так, напрыклад, меркаваў даследчык Норман Дэвіс, які пісаў пра стварэнне для Катыні імя двайніка, якое адцягвала ўвагу. Таксама меркавалі і ў ЦРУ. Дарэчы, на хвалі часовага пацяплення стасункаў ЗША-СССР, калі ў 1974 годзе Ніксан наведаў Мінск, яго, канешне, зацягнулі і ў Хатынь, каб усклаў кветкі. Пытанне аб тым, хто менавіта спаліў Хатынь, а таксама і тое, што там быў забой, проста абміналася. Гэта нібы і не існавала ў прыродзе. Разам з тым, тэма Хатыні ўжо тады павінна была адпавядаць актуальным патрэбам прапаганды. Напрыклад, ёсць аповесць Алеся Адамовіча, якая так і называецца «Хатынская повесть», па-руску 1971 год. Ну і там тыпу едзе аўтобус менавіта ў Хатынь з былымі партызанамі, атрада імя Сталіна. Яны пеюць песні па дарозе, а адзін з іх сядзіць і ўзгадвае мінулае. Але прыкол у тым, што пазней у адным шэрагу з Хатынню аўтар не забывае в'етнамскую вёску Сангмі, дзе забівалі амерыканцы. Ну і тыпу паралель. Амерыканцы раўно фашысты. Ён жа, Адамовіч, у 1981 годзе ў кнізе «Радасць нажа» першым усклаў віну за Хатынь на украінскіх нацыяналістаў, то бок бандераўцаў. І яно пайшло-паехала з таго самага часу, хоць Бандера ў 43 годзе сам сядзеў у нямецкім канцлагеры, а шматлікія яго паплечнікі ці былі забітыя, ці таксама сядзелі, ці хаваліся на нелегальным становішчы. Пра тое, што за Хатынню стаяць бандераўцы, зноў пачалі пісаць у 1990 годзе, калі ў заходняй Украіне пачалі ставіць помнікі таму самому Бандеру. Ну і гэтую тэму юзаюць, на жаль, дагэтуль. Прыжылося. Хоць, праўда, пра забойцаў адкрылася яшчэ ў 1986 годзе, але так адкрылася, што лепш бы не, прынамсі для савецкіх ідэолагаў. Што адбылося ў тым самым узгаданым 1986 годзе? Адбыўся працэс над Грыгорам Васюрам, адным з катаў Хатыні. На лаве падсудных аказаўся суханькі такі дзядок, у мінулым намеснік кіраўніка Саўгаса на Кіеўшчыне, ды яшчэ і ветэран Вялікай Отечественнай вайны. З медалямі, зразумела. Чалавек нават удзельнічаў у патрыятычным выхаванні савецкіх піянераў, бо распавядаў ім пра вайну. Раскрылася наступнае. Васюра быў лейтэнантам Чырвонай арміі, але трапіў у палон да немцаў. Пагадзіўся служыць і так апынуўся ў 118-м батальёне паліцыі, які кідалі на розныя брудныя справы. Служылі ў ім такія самыя, як Васюра, учорашнія чырвонаармейцы, савецкія людзі, то бок. Пераважна украінцы па нараджэнні, але таксама расейцы і беларусы. Немцы там былі хіба на вышэйшых афіцэрскіх пасадах, каб прыглядаць за ўсёй гэтай публікай. А публіка была цікавая.
Гэта была хеўра бандытаў, для якіх галоўнае рабаваць і п'янстваваць. Возьмите кам узвода Мялешку, кадровы савецкі афіцэр і сапраўдны садыст. Літаральна шалеў ад паху крыві. Кухар мышак ірваўся на ўсе аперацыі, каб пазверстваваць і парабаваць. Нічым не грэбавалі камандзір аддзялення Лакуста і пісар Філіпаў. Перакладчык Луковіч катаваў людзей на допытах, гвалціў жанчын. Усе яны былі мярзотнікі з мярзотнікаў. Я іх ненавідзеў. Так Васюра апісаў сваіх саслужыўцаў. Дарэчы, кадровага афіцэра і па сумяшчальніцтве аднаго з камандзіраў 118-го батальёна паліцыі Васіля Мялешку судзілі раней у 1974 годзе і расстралялі. Сам Васюра, канешне, не быў анёлам, расстрэльваў сваіх падначаленых у батальёне, калі было падазрэнне, што перабягуць да партызанаў. Ну, окей, такія часы, дысцыпліна. Але калі нехта там напіўся самагону, дык проста выбіў зубы яму рэвальверам, а пасля прымушаў злізваць кроў. У батальёне Васюру баяліся нават афіцэры. Дарэчы, падобныя методыкі выхавання ён практыкаваў і ў сваім саўгасе, але людзі лічылі, ну, франтавік, герой вайны, проста чалавек з цяжкім характарам. Бывае. Але важна, што з усіх гэтых расповедаў адкрылася іншая праўда пра вайну і іншы яены вобраз. Напрыклад, адзін са сведкаў былы шуцман Казынченка, баец батальёну паліцыі, прыйшоў у суд таксама з савецкімі медалямі, як ветэран вайны. Ад гэтага афігевалі і суддзя, і пракурор, і менты. Бо адкрыліся не толькі самі зверствы, але і тое, што за імі стаялі савецкія людзі, яшчэ і афіцэры. І гэта было масавай з'явай, як аказалася. Больш за тое, забойцы з Хатыні мелі медалі, ветэранскі статус, некаторыя працавалі на абарончых заводах. Праблема заключалася не ў тым, што судзілі украінцаў, а ў тым, што гэта былі не тыя украінцы. Замест украінскіх буржуазных нацыяналістаў, агентаў Гестапа і ЦРУ катамі аказаліся звычайныя савецкія людзі. У выніку чаго уся акцыя не проста траціла сэнс, а магла прывесці да вынікаў проста процілеглых тым, якія мелі на ўвазе арганізатары, пісаў гісторык Віталь Нахманович. То бок і Васюра, і Мялешка, і шмат прозвішчаў па дакументаў на лета 1941 года жаўнеры савецкай арміі. Васюра адсядзеў коротка пры Сталіне, але не за тыя злачынствы, а за тое, што здаўся ў палон. Яго выпусцілі, чалавек зрабіў сабе докі ветэрана. Толькі пры Брэжневе пра яго прачухалі нядобрае. КДБ пачаў патрошкі шукаць. Бо раней гэта была тэма табу, тыпу савецкія грамадзяне не здольныя на такія рэчы, толькі немцы. Як варыянт, атрымлівалася наступным чынам. Сілавікі бралі аднаго, той называў прозвішчы іншых, з кім служыў, і іх ужо немаладых людзей знаходзілі і судзілі. Працэс планавалі зрабіць паказальным. Запрасілі мегадафіка журналістаў, «Известия», там, «Труд», «Белта», але пасля проста забаранілі публікаваць хоць штосьці. Засталіся толькі фотаздымкі, бо кіраўнікі БССР і УССР Слюнькоў і Шчарбіцкі адпаведна скумекалі, што вынік, мякка кажучы, зусім не той. Дык а што немцы не прымалі ўдзел у той расправе? Прымалі. Гэта была сумна вядомая зондркаманда Оскара Дзиндлевангера. Яе кінулі на дапамогу таму самому 118-му батальёну. Але гэта былі чувакі нават для немцаў занадта адсаджаныя. У тым батальёне сабралі алкашоў, садыстаў і гвалтаўнікоў, каб кідаць на самую брудную працу. Самого Дырлевангера забілі палякі-ахоўнікі, калі той трапіў у палон у 45-м годзе. Хоць Алесь Адамович чамусьці прыдумаў, што той Дырлевангер жывы і хаваецца ў паўднёвай Амерыцы. Але аўтар, мабыць, палічыў, што так проста цікавей. А што украінскія нацыяналісты? Былі, скажем так, украінамоўныя украінцы з заходняй Украіны у складзе таго самага 118-го батальёна. Але дзе і чаму яны нацыяналісты, да канца не зразумела. Плюс некаторыя з іх аказаліся па выніку на захадзе, таму дацягнуцца і нешта разведаць па тэме ў савецкага правасуддзя тупа не атрымалася. Таму, урэшце рэшт, і выйшла, што забівалі савецкія людзі. І ў якасці шараговых выканаўцаў, і ў якасці афіцэрскага звена. Васюру, як раней Мялешку, хуценька расстралялі і пастараліся пра ўсё гэта забыць. Даследчык тэмы Пэр Андерс Рудлінг у адной з публікацый пра Хатынь заўважыў: нацыстаў і сталіністаў яднаў цынічны падыход да масавых забойстваў. Абодва бакі чынілі іх з санкцый дзяржавы, аднак як адныя, так і другія адначасова імкнуліся выкрываць злачынствы іншага боку і маралізаваць над імі. Чым больш жудаснымі былі злачынствы, тым большую прапагандысцкую каштоўнасць яны сябе уяўлялі. То бок, тэма Хатыні, толькі адной са 186 спальных беларускіх вёсак, для савецкай прапаганды была наўпрост каштоўным матэрыялам, здабыткам, які можна было выкарыстоўваць для сваіх мэтаў. І з назвай, і з наратывамі, і з тым, каго прызначаць забойцамі. Немцаў, бандераўцаў, украінцаў, да хоць марсіян.
А пасля дадаць, што тут яшчэ замешаны амерыканцы, куды ж без іх. А што там насамрэч адбылося і чаму жыхары Хатыні па факце аказаліся між молатам і накавальняй, паміж Васюрам і дзядзям Васем разбірацца было нецікава. Роўна як і ў тым, што дзявацца гэтым людзям наогул не было куды. Пасля 2014 году тэма Хатыні ажыла ізноў. Для расіянаў гэта наратыў «Хатынь сажглі бандераўцы», бо такая актуальная павестка. Для беларускага афіцыёзу зараз гэта сімвал генацыду беларускага народу. Такая самая актуальная павестка. Час ідзе, нічога, на жаль, не змяняецца. Толькі аднаўляецца павестка. Карацей, забіваць бязброеных людзей вельмі кепска. А бясконца круціць і перакручваць гэтыя факты для сваёй павесткі дня магчыма яшчэ горш. Вайна — гэта трагічна, сумна, брудна і недапушчальна. Мы канал «Загляне сонца». Дзякуй за вашы данаты. Гэта вельмі патрэбна. Усе адпаведныя спасылкі, якія дазволяць вам падтрымаць наш праект, знаходзяцца ў апісанні. Давайце таксама падтрымліваць адзін аднаго і беларусець разам.